Браславе прайшла агульнабеларуская сустрэча святароў. Падзея адбылася ў чацвер 2 чэрвеня. Гэта ўжо трэцяя падобная сустрэча. Першая адбылася ў 2009 годзе, другая ў 2013. Праходзілі яны ў Мінску, у Чырвоным касцёле. Распачалося мерапрыемства з супольнай малітвы ў санктуарыі Маці Божай Валадаркі Азёраў. Пасля адбылася канферэнцыя, якую правёў айцец Станіслаў Памыкала. Чтобы восстановить хорошие отношения человека с Богом, с самим собой, с другими людьми, и с миром, с природой. Ён звярнуў увагу на выклікі, якія стаяць перад святарамі ў сучасным свеце. І супрацьстаяць ім можна праз Эўхарыстыю, адкрыўшыся на Божую міласэрнасць. Журналісты каталіцкага вестніка пацікавіліся ў святароў, як да іх прыйшло пакліканне, калі яны адчулі, што хочуць служыць Богу пры алтары. Дакладна не скажу, але, напэўна, з гадоў 12 гэта была мая мара. І ходзячы да касцёла, я сябе ўжо патроху спрабаваў уявіць і семінарыстам, і пасля святаром. Ну, а калі я ўжо апынуўся ў семінары, то я сапраўды быў шчаслівым, што моя мара збылася. Для мяне пакліканне, конечно, гэта вялікі дар, але заразам пазастаецца тайна. Напэўна, такую дэфініцыю паклікання дасць не адзін святар, але гэта хіба што найбольш правільная дэфініцыя, што пакліканне гэта вялікая тайна, сапраўды. І я удзячны Богу, што я пачуў гэты голас, мог пачуць голас Божы ў сваім сэрцы, і так, як умеў адказаць на гэты голас пазітыўна. І я памятаю той момант, калі я падышоў, каб заспяваць псальм, я глянуў на поўны касцёл людзей. Мне здавалася на той час, што я доўга не мог распачаць яго спяваць, і я адчуў, памятаю, як да сённяшняга дня, тое жаданне. Я хачу заўсёды тут стаяць. Не скрыю, мне таксама падабалася медыцына, то есть служыць людзям, правда, дапамагаць ім у іх, таксама цяжкасцях, правда, і фізічных, і духоўных, але ўсё ж вырашыў неяк, правда, скажем, можна сказаць, это троху звязаць, правда, і ўсё ж такі, канешне, шмат было малітвы. Зноў жа, гэта парада была пробашча майго айца Вітальда. Таму я думаю, што якраз у маім жыцці адназначна я пачуў голас Господа служыць людзям. Так з неверы ён пачатку прывёў мяне таемнымі шляхамі у царкву, а потым і так падштурхнуў да святарства. І там далей уже пашоў, таксама нелёгкі шлях быў, так і вучыўся. Спачатку у манаства захацеў пайсці, потым вырашыў, што ўсё ж такі манаства не маё. Вось цяпер стаў святаром. Ужо 15 год святар і душпастыр у Віцебску. Пасля канферэнцыі адбылася святая імша, якую узначаліў арцыбіскуп Тадэуш Кандрушевіч, мітрапаліт Мінска-Магілёўскі. Вітаю так само його допоможника біскупа Олександра Ільшевського. І сердечно вітаю усіх вас, дорогі святарі. У сваім слове да святароў ён адзначыў, што 25 гадоў таму у Беларусі працавала 60 святароў. Зараз жа іх колькасць узрасла да 500. Закончылася імша спевам гімна «Магутны Божа». У наш час, калі навакольны свет мае шмат розных спакус, быць святаром няпроста.
быць святаром у сучасным свеце сапраўды нелёгка, але мне здаецца, што у кожны час мае свае бакі, як і цяжкія, так і прыемныя, радасныя моманты. Вось. Таму, ведаеце, заўсёды ёсць штосьці сваё. Аднак, калі быць шчырым і пераглядаць нават да сённяшняга дня сваё жыццё, то гэтых момантаў радасных, сапраўды, дзе Бог паказвае і да цябе сваю любоў і паказвае, што ты ідзеш добрай дарогай, дарогай, якую выбраў Пан Бог, іх шмат больш, чым нават тых момантаў такіх вось цяжкіх. Таму заўсёды дабро яно большае і больш бачнае, ніж цяжкасці. Ну, канешне, што і святарства таксама звязана з пэўнымі цяжкасцямі, але Христос, які кліча, ён дае сілы і унясенне таксама вось гэтага крыжа. Ну, спакусы ёсць, але Бог дае ласку, Бог дае таксама магчымасць вытрымаць і прайсці. Гэта не значыць, што чалавек застаецца безгрэшным. Кожны мае свае слабасці, кожны мае свае грахі, але дзякуй Богу, што ягоная міласэрнасць значна большая, чым нашы людскія слабасці. Я лічу, што калі гэта ёсць пакліканне, то цяжкасцю быць святаром няма. Наадварот, гэта частка жыцця, проста святарства, гэта жыццё. Вось, і спакусы яны былі і ёсць, і такія ці іншыя, але калі чалавек ведае, чаго хоча ад жыцця, то гэта не перашкода. Пасля абеда адбыліся спатканні ў групах і падвядзенне вынікаў сустрэчы.